Нядзеля цудоўны выходны дзень, на календары ўжо 20 ліпеня і будзем верыць, свет з кожным днём змяняецца да лепшага, а значыць і навіны нашыя будуць як мага больш цешыць і натхняць. Пра што сёння выданне? Конечно, жарко. У нас есть аппараты с газированной водой, поэтому мы пьем воду. Беларусь адзначае дзень металлурга. Паляцець самалётам у Расію і вярнуцца стала больш небяспечна і праблематычна. Услед за камбайнамі і трактарамі загарэўся зернесушыльны комплекс. Клянуся служить народу Республики Беларусь, выконваць Конституцию и законы Республики Беларусь. 20 ліпеня 1994 года Лукашенко прынёс першую прысягу. Дзень металлурга сёння адзначаюць адначасова ва ўкраіне, Казахстане, Беларусі і Расіі. Ён быў зацверджаны 28 верасня 1957 года прэзідыумам Верховнага Савета СССР. Адвойчы указам Верховнага Савета СССР у 1980 і 1988 быў усталяваны і штогадовы дзень адзначэння свята. Пасля распаду Савецкага Саюза ва ўкраіне святкаванне ўведзена указам прэзідэнта ад 3 чэрвеня 1993 года. У Казахстане такі ўказ з'явіўся ў 2003 годзе, а ў Беларусі ў 1998. 10 дзён таму паведамлялася, што беларускі металургічны камбінат прыпыніў выпуск некаторых відаў прадукцыі, каб не працаваць сабе ва ўрон. Прадпрыемства імкнецца адаптавацца да цяперашніх умоваў у атачэнні санкцыяў, шукае рынкі, распрацоўвае новыя віды прадукцыі. Да канца першага паўгоддзя было выпушчана крыху менш за 1 мільён тонн сталі. На гэта наклалася і зніжэнне цэнаў на металургічную прадукцыю на сусветным рынку. Але, як сцвярджаюць на заводзе, яны выйшлі да ліпеня на станоўчую рэнтабельнасць. Хаця мецізная вытворчасць падвісла. Паводле адмыслоўцаў звязана гэта з тым, што на рынак Расіі прыйшлі кітайскія вытворцы аўтамабіляў, у якіх маюцца свае апоны, па-расійску аўтамабільныя шыны. І металакорду ўжо выпускаецца менш. У сувязі з гэтым адбываецца так званая аптымізацыя персаналу, то бок скарачэнне. Если говорить о древности, то у нас давно развивалась металлургия в республике. Давних пор было вот так называемое болотное железо, когда это делали, был завод металлургический в царское время. Но основное развитие, которое пошло, это период 80-х годов, когда начал строиться завод БМЗ и завод порошком другим. Мы параллельно строили. Мы за 40 лет увеличили больше, чем в 3 раза свое производство, да, то есть изначально, которое проектировалось там порядка 750 тысяч, сейчас мы уже делаем больше 2 миллионов тонн, вот, и наши возможности на сегодняшний день еще больше. У студзені 2025-го аб'яднанне былых беларускіх міліцыянтаў і следчых «Белпол» назвала БМЗ, якое працуе ў горадзе Жлобін, адным са звенняў у ланцужку масавай вытворчасці ў Беларусі снарадаў для расійскай арміі. Завод з'яўляецца кіроўным прадпрыемствам холдынгу «Беларуская металургічная кампанія», які кантралюецца дзяржавою Лукашэнкі. Санкцыі супраць беларускага металургічнага завода Украіна, Еўразвяз і ЗША увялі ў 2003 годзе. Да гэтых дзяржаваў далучыліся Швейцарыя, Паўночная Македонія, Чарнагорыя, Албанія, Боснія і Герцагавіна, Ісландыя, Ліхтэнштэйн і Нарвегія. А ў студзені гэтага 2025 года і Канада. Сёння ўночы і ў дзень былі адмененыя 2 авіярэйсы кампаніі «Аэрафлот» з аэрапорта Шарамеццева ў Менск. Хутчэй за ўсё таму, што дроны ад пачатку сотняў актыўна атакавалі расійскую сталіцу і ў некалькіх гарадах суседняй дзяржавы былі ўведзеныя абмежаванні на палёты. Хаця, напрыклад, рэйс з Унукава прыбыў, але з вялізным спазненнем. Час прылёту быў пазначаны як 22:40 суботы, а самалёт сеў у Менску а 5:46 раніцы нядзелі. Гэта лайнер кампаніі «Белавія». Яшчэ адзін «Боінг» кампаніі «Аэрафлот», а таксама «Боінг» і «Эмбраер» ад «Белавія» прыбылі ў нацыянальны аэрапорт беларускай сталіцы са значным спазненнем. Цяпер расійскія аэрапорты пераведзеныя ў рэжым павышанай гатовасці для хутчэйшага ўзнаўлення штатнага раскладу палётаў. Таксама Росавіяцыя падсумоўвае, што падчас абмежавання ў 19-20 ліпеня на запасныя аэрадромы з Шарамеццева, Унукава, Дамадзедава і Жукоўскі сышлі 134 самалёты. Але авіапрадпрыемствы маюць дастаткова рэсурсаў для працы ва ўмовах, што склаліся, рапартуе сайт кампаніі.
і Мінтранс Расійскай Федэрацыі, якія трымаюць сітуацыю пад кантролем. Але 20 ліпеня рэйс кампаніі «Северсталь Авіа» на самалёце «Канадаир Regional Jet 200» у Менск сярод дня спазніўся на 1,5 гадзіны. У Віцебскай вобласці загарэўся стратэгічна надзвычай важны сёння для беларускага караваю 2025 году аб'ект. Каля 21 вечару суботы выратавальнікам паступіла паведамленне аб пажары блізка вёскі Курына Віцебскага раёну. Пажарныя па прыбыцці сталі сведкамі задымлення ўнутры зернесушыльнай шахты. 5 машынаў спатрэбілася, каб зліквідаваць узгаранне. Ніхто не пацярпеў. Выратаваць паспелі амаль 60 тонаў зерня, але 150 кілаграмаў усё ж было пашкоджана. Увага такім комплексам мусіць быць наданая першачарговая дзеля будучага ўраджаю, улічваючы умовы надвор'я, зазначаў Лукашенко на апошняй селектарнай нарадзе, але хутка пасля яе проціпажарную бяспеку тут не дапільнавалі. Однако Комитет госконтроля, Генеральная прокуратура и наша милиция информируют меня, что в ряде регионов плохо подготовились к уборочной страде. Стоят неисправными и зерноуборочные комбайны, и зерносушилки, но министр об этом также и председатель комитета доложит. Зерносушильные комплексы сегодня выходят на первое место. Придется убирать, мы уже это видим, влажным зерно. Его нужно дорабатывать на зерносушилках. Как будет задействовано сушильное хозяйство комбинатов хлебопродуктов? Тоже на злобу дня то, что мы пытаемся восстановить в Шкловском районе. Так надо везде комбинаты восстановить. Если хозяйства не могут досушить зерно, придется досушивать на хлебокомбинатах централизованно. Таксама у МНС паведамілі пра ўзгаранне кавярні ў горадні. Высветлілася, што ў аднаго з наведвальнікаў загарэўся тэлефон. Пажарныя прыбылі, але іх дапамога не спатрэбілася. Пашкоджаная толькі ашалёўка канапы. У адным з прадуктовых магазінаў беларускай сталіцы наведвальнік скраў выручку, калі ўвага прадавачкі была адцягнутая абслугоўваннем іншых пакупнікоў. Схапіў грошы, якія чамусьці ляжалі ў адкрытым доступе, і збег. Пошел в магазин, увидел коробку денег. Взял деньги и ушел. Все, и уехал. Сколько денег было? 132 рубля. Работник магазина и покупатели попытались догнать похитителя, а когда не смогли, вызвали милицию. Со слов задержанного, 50 рублей успел потратить на личные нужды, остальное изъяли оперативники. Известно, что мужчина ранее неоднократно привлекался к уголовной ответственности, в том числе за имущественные преступления. Возбуждено уголовное дело за грабеж. На торжественное открытие игр 22-й Олимпиады прибыл председатель Президиума Верховного Совета Союза Советских Социалистических Республик Леонид Ильич Брежнев. А 20 ліпеня агонь быў запалены і на менскім стадыёне «Дынама». Акрамя беларускай сталіцы задзейнічалі Ленінград, Кіеў і Талін. За ўсю гісторыю правядзення алімпіядаў, пачынаючы ад 1996 года, гульні УССР сталі першымі і адзінымі на тэрыторыі ўсходняй Еўропы. Удзельнікамі савецкай алімпіяды былі прадстаўнікі 80 краінаў. Гэты паказнік самы нізкі ад 1956 года. Такое здаралася з-за маштабнага байкоту, які абвесціў амерыканскі прэзідэнт Джиммі Картер пасля ўводу савецкіх войскаў у Афганістан у снежні 1979 года. Сохранился тот именно герб, именно с Московской Олимпиады. Вот этот герб, который у меня был на руке, на правой, я сам левша, он у меня был на правой руке, показывал всем то, что я из Советского Союза. Вся страна там жила, дышала, праздновала, возносила своих героев. И когда уже много раз стал чемпионом мира, я был 10 раз. Из них 5 раз был индивидуально, книга рекордов Гиннесса. Теперь как-то я смотрю на это и думаю, это была моя работа. Работа защищать свою страну.
20 ліпеня 1994 года Лукашенко прыняў прысягу як кіраўнік дзяржавы. Першыя выбары прэзідэнта ў гісторыі Беларусі адбыліся ў два туры 23 чэрвеня і 10 ліпеня. Калі раней у Канстытуцыі пазначалася, што прэзідэнтам можа стаць асоба, якая не маладзейшая за 40 гадоў, то ў 1994 была прынятая папраўка ў закон, якая пазначала мінімальны ўзрост кандыдата 35 гадоў. Служить народу Республики Беларусь, выполнять Конституцию и законы Республики Беларусь, добросумленно выполнять ускладенные на меня высокие обовязки. Зразумела, у Беларусі ашчацініліся прапагандысты, якія адно аднаго абганяючы кінуліся хваліць Лукашэнку як адзінага і непаўторнага. Здесь не царит смерть, здесь царит Александр Григорьевич Лукашенко. А значит, жизнь, красота, добро и детское счастье. Если бы он не стал президентом, Беларусь бы утратила и суверенитет, и государственность. Ее бы превратили в антироссию и продали Западу в течение нескольких лет. Это человек, который не просто возглавил нашу страну, он спас ее, когда в 90-е годы Беларусь стояла на краю пропасти. Он остановил развал экономики, разгромил бандитистский беспредел и вернул людям веру в завтрашний день. А помните эти 8 пыток цветных революций? Но люди знали, что Лукашенко не предаст, не отступит. 31 год служения народу и ни одной уступки тем, кто хочет диктовать нам свою волю. Так было, так есть и так будет. Вось толькі пытанне, як яны будуць жыць без Лукашэнкі, калі яго не стане. Закончыўся яшчэ адзін ліпеньскі тыдзень 2025 года. Наступныя 7 дзён прынясуць шмат новага, іншага, цікавага і незвычайнага, але ўсім нам як мага больш добрых навінаў. Зычу, з якімі працягнем вас знаёміць разам з калегам Змітром Лопачом ад панядзелку. Бывайце здаровыя і імкніцеся жыць як мага больш заможна. Да пабачэння.